Всем привитание, лето, час адпачынку, але наша команда не ведае стомы. Таму мы изноўку кіруемся туды, где можно убачыць, пачуць і зрабіць дасягальным для кожнага тое, што варта захаваць з нашай агульнай культурнай спадчыны. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае. Вітаю всіх яшчэ раз. Як бачыце, мы сабраліся ў сталічнай студыі з тае нагоды, каб выбраць песню для сучаснай апрацоўкі, ды ўвогуле ўзгадаць акалічнасці тае нашай чэрвеньскай вандроўкі. Ездзілі па Слуцкім раёне. Ну а кампанію мне складуць наш аранжыроўшчык Кірыл Ермакоў і салістка дзяржаўнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Наталья Тамела. Прывітанне. Прывітанне. Канешне, Наталья ў асаблівым прадстаўленні наўрад ці мае патрэбу, тым не менш візітоўка. Наталья Тамела, заслуженная артыстка Республики Беларусь, народилася ў Калининграде, скончыла Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў па класе эстрадны вакал. Удзельніца і пераможца шматлікіх нацыянальных і міжнародных фестываляў і конкурсаў. Я сабе думала, хлопца маладога, а мяне аддалі за дзеда старога, а мяне аддалі за дзеда старога. Сегодня базуемся у вёсцы Козловичы, что ў Слуцкім раёне. Перакананая вёска здольная парадаваць нас беларускімі мілагучнымі народнымі песнями и дзіўнымі фактами сваёй гісторыі. Так что будем знакомиться. Мы ў вёсцы з немудрагелістай назвай Козловичы. Па пэўных меркаваннях жылі ў гэтых землях калісьці землямеры, а прылада, якой яны зямлю абмяралі, называлася козлы. Вось быццам адсюль і пайшла назва Козловичы. Непадалёк ад Козловічаў ёсць паросшы лесам узгорак, акружаны ірвом, у якім водзіцца рыба. Называюць яго царковішча. Па традыцыйнай беларускай легендзе стаяла тут некалі царква, якая правалілася пад зямлю. Па гэтай вясковай вуліцы ў Козловичах ішоў хрэсны ход. 28 мая 1755 года мошчы святого пакутніка Гаўрыіла пераносілі са свята-троіцкага манастыра ў Слуцку ў Беласток. Кажуць, вуліцы былі надта брудныя, але бруд вывезлі, зрабілі драўляныя насцілы, альбо выкладвалі дарогу саматканымі посцілкамі ў 5 радоў. Для кожнага надворка ставілі стол з абразамі, кветкамі і хлебам з соллю. Такім хрэсным ходам аж да ўрэчча ішлі праз Козловічы людзі з іншых вёсак. Ой, да ты сонца, да сонца я, ясная.
чого ж ти раненько зиходила? Дай поздненько, дай закатилася. Дай поздненько, да закатилася. Да на мене матушка бронилася. Не бронися, дай родная матушка, вчора у меня недолюбий гостик был. Любой гостик, да родный братик. Вот я его до сей проводила. Вяртаю вас назад у нашу мінскую студыю, дзе мы з аранжыроўшчыкам Кірылам Ермаковым стараемся выбраць песню для спявачкі Наталлі Тамелы, і яна нам у гэтым дапамагае. Хочется вот от профи, от вас почуть некие комментарии. Ну, вообще, чисто по гармонизации, конечно, очень неожиданно для меня было услышать народную песню с такой развитой гармонической вообще насыщенностью и всей вообще фактурой. И вообще женщины и мужчины молодцы, ансамбль этот замечательно исполнили, поэтому... Вообще для меня было очень приятное удивление. Ну а я раю нам усім яшчэ раз вярнуцца ў вёску Казловічы, што пад Слуцкам. Да на небе сонейка, Колесо меди руненько, брат сестрицу на посаде раненько. Ты косица моя русая, ты косица моя русая, я тобою любовалась. Я тобою любовалась, я тобою любовалась, да никого не боялась. А вы, девочки, чашите, а вы, девочки, чашите, да вы лучше ударить. У 1927 годзе у вёсцы Казловічы ствараецца калгас імя Кірова, першым старшынёй якога становіцца Фёдор Жываглот. У хуткім часе гаспадарка была прызнаная калгасам-мільянерам, слава аб якім сягала далёка за межы Беларусі. Кіраваў ім герой сацыялістычнай працы Сергей Дмітриевич Лямешчанка. У тыя часы славіліся Казловічы заможнай гаспадаркай і заводам па вырабу кансерваў з гародніны. Гасцяваць тут любілі замежныя дэлегацыі, міністр культуры БССР Міхневіч і першы сакратар ЦК Кампартыі Беларусі Пётр Міронович Машэраў. вышла маці, Да дитя страчать, да не так страчать, і як виглядать. Ці не вельми п'яний, ці хороша вбран, ці не жаль дитяті за його отдать. Каунір бобровий, зять чорнобров, каунір вовнистий, зять гонорист. Кірыл Ермакоў, Наталля Тамела сёння са мной тут у мінскай студыі. Мяркую, пачулі, што песня дакладна з вясельнага абраду, і тут па тэксце маці выходзіць глядзець на жаніха, каб абы за каго сваю дачку не отдать. Я, например, вижу что-то другое. Я бы хотел что-то вкусненькое, с подковырочкой, как я люблю называть. Можно, конечно, и тут составить, в принципе, это обыграть красиво, Да. но
мне кажется, у нас еще столько есть Ну, песен, ладно, которые еще можно посмотрим. послушать и из них выбрать. Я думаю, і ви, і ўсе ведаюць такія беларускія рамёствы, як выцінанка, вышыванка, але вось на случайне менавіта мы даведаліся, што ёсць яшчэ такое рамяство, як маляванка. Цяпер будзем глядзець пра гэта наш сюжэт. Мастачка, якая праславілася менавіта маляванкамі, яна была нашай зямлячкай. Гэта Алена Кіш, якая жыла ў вёсцы Раманова, ныне гэта вёска Леніна. І там засталося шмат яе работы. Ну, на жаль, яны не захаваліся да нашага часу, таму што гэта былі такія работы стацыянарныя, якія выконваліся у хаце прямо на сцяне. Гэта былі і мастакі, такія вось, як Алена Кіш. Яна была простай сялянкай, якая рабіла гэта па заказу сваіх аднавяскоўцаў. Самавучка, так? Самавучка, так. Яна адносіцца да мастакоў наіўнага жывапісу, таму што яе маляванкі, яны вельмі падобныя да дзіцячых малюнкаў. Часцей за ўсё гэта былі бытавыя сцэны, жыцця альбо фантазійныя нейкія жывёлы і гэтак далей. Абрадавых, нават я зараз не ўспомню, што гэта былі абрадавыя. Часцей за ўсё маляваліся альбо сцэны кахання, спаткання, альбо фантазійныя жывёлы, альбо прадстаўленне яе абраі. Мы зрабілі інакш, гэта работы на халстах, зробленыя па класічнай схеме, па класічнай методыцы выканання маляванкі, грунтавання, цёмны фон. І у нас прадстаўлена калекцыя маляванак. Гэта 4 маляванкі, якія аб'яднаны адной тэматыкай. Гэта тэматыка народных святаў, абрадаў. А мы працягваем захапляцца надзвычай душэўным прыёмам ансамбля «Ячаўскія вячоркі». Жала, не жала, Василечка напакала. Ой, жала, не жала, Василечка напакала. Василечек сердцем леє, бачиш, хутка у ды тебе поцеловать. Помогу снапы дожати, ды тебе поцеловать. Ой, боюся, матушка, коли девка не откажет. Тады будешь мяне звать, ды дятину колыхать. Тады будешь его звать, ды дятину колыхать. Хто нас глядзіць ведае, што мы не можам абысці ўвагаю традыцыйныя беларускія рамёствы. Чым у гэтым сэнсе славіцца Слуцкі раён? Давайте даведаемся разам.
Я думаю, што больш цікавым будуць гэта лялькі альбо батлечныя, альбо абрадава-абярэгавыя лялькі. Батлечныя існавалі у нас на Беларусі. Гэта я рабіла менавіта для батлейкі, якая у нас ёсць, да казкі «Дзед і Жораў». Батлеечныя лялькі па тэхналогіі класічнай, старадаўняй. Абрадава-берэгавыя лялькі. Гэта, конечно, не ўсе, гэта частка абрадава-берэгавых лялек. Мы выбралі такія лялькі, якія выкарыстоўвалі менавіта для дзетак маленькіх, бо іх вельмі много абрадава-берэгавых лялек. Лялька, якая мае цікавую назву «Трохкольца». У аснове яе гэта грэцкі арэх і 7 зярнятак грэчкі, якія закладалі ўнутр, яе выкарыстоўвалі для маленькага дзіцяці альбо для хворага чалавека. Грэчка гэта яна сімвалізавала і здароўе, і вось гэты гук, ён такі ціхі, і ён як бы убаюквае, супакойвае дзіця альбо хворага чалавека. Менавіта вот для гэтага. На шчасце, вось яна таксама вельмі цікавая. Дзеці яе любяць рабіць, ім падабаецца, што яна маленькая, і яе доўгая каса, яны называюць яе Рапунцэль паміж сабою. Каса доўгая, чым даўжэй каса і таўшчэй, тым больш шчасце, тым даўжэйшы век. Маленькія вось гэтыя зайчык на пальчык і анёл на пальчык, мне самой дарослай, нават дарослай цікава з ёй гуляць. Ну а дзецям дык увогуле, вось яны адзяваюць і вот так. Пажадальніца таксама цікавая лялька, вось гэта яе хавалі недзе ў патаемным месцы, кожны для сябе рабіў гэтую ляльку і ўпрыгожвалі яе гузікамі, каралямі. Калі яна ўжо поўнасцю была ў гузіках, у каралях, тады рабілі новую. Верылі, што яна спаўняе пажаданні. Застилайте столы, Ну, конечно, она вельми короткая, как все обрадовая песня. Но очень сложная, между прочим. По распевам, чисто по мелодике. Очень непростая песня, кстати. Все народные песни вот обладают такими вот интересными распеваниями слогов, что, собственно говоря, не просто повторить. Так что непростая песенка такая. Ну, после пэўнай перапрацоўкі, я думаю, можно было ее спростить. Ну и после по корпоративах где-нибудь. Какая прелесть. Единственное, что больше бы текста немножко. Ну, хотелось бы. Я понимаю, что все-таки это обрядовая история, как бы. И сколько есть мелодий, сколько есть текста, столько есть. И желательно все это уместить. Но как-то ее продлить до формата песни хотелось бы все-таки. Поэтому послушаем, хотя мне нравится этот вариант. Очень интересно мелодически сделан. Было бы интересно его попробовать сделать. Я так разумею, что вы не супраць яшчэ разок вернуцца ў Казловічы. Так что долучайтеся до нас. Ой, о полі на раздолі, дзеўка жыта жала, з глыбокае крынічанькі коня напаяла, з глибокої кринічаньки коня напаяла.
і зноў-такі тут, у студыі, мне цікава пачуць уражанні нашых сённяшніх герояў. Гэта у першую чаргу Наталья Тамела, ну і наш штатны аранжировщик Кирилл Ермаков. Ну вот что-то уже близкое к душе легло. И мелодия такая «развернись, душа». И понятная, да. И понятно, да. Может, возможно, вот это вот попробуем. Я думаю, что должно получиться. Мне кажется, ну, как это есть у меня картина в голове приблизительная, просто нужно попробовать. Нарэшце, песня абраная. Зараз пачнецца працэс работы над ёй, і ў хуткім часе мы ўбачым канчатковы варыянт. Пакуль жа паназіраем за працэсам пераўтварэння. Так, у нас первые фразочки пишем. Ой, у поля на раздоле. Так, готовность. Раз, два, три. Ой, у полі на раздолі дзеўка жыта жала, глыбокая крынеченькі коня напаяла. Вот здесь как раз. Коня напаяла. За первым разом все время внизу получается. Ці ён чуе, ці не чуе, дзе мілы начуе. Ці ён чуе, ці не чуе, дзе мілы начуе. Хорошо, хорошо. Сделаем еще один дубль, так все хорошо было. Вот так же сделаем еще один дубль и хорошо, и дальше поедем. Песня запісаная, і цяпер вы і ў першую чаргу ячаўскія вячоркі мусяць ацаніць, наколькі удала яна атрымалася. Слухаем Наталью Тамелу. Вы ж вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. На раздолі дзеўка жыта жала, з глыбокае крынеченькі коня напаяла, з глыбокае крынеченькі коня напаяла. Конік той жа вады не п'е, ён Yeah.
наверное,